Рада вас вітаць, дарагія сябры, на тэлеканале «Беларусь-4 Брэст». Традыцыйна ў нядзелю увечары мы сустракаемся ў Міністэрстве дзяцінства. Мы ўсе жывем у дамах, вучымся ў школах, ходзім ці ездзім па дарогах. А хто іх збудаваў і як? І з чаго пачынаць юнаму будаўніку? Пра ўсё гэта мы сёння і пагаворым. А зараз сустракайце удзельнікаў нашага сённяшняга пасяджэння. Васіль. Вітаю вас, шановные глядачи. Прохар. Прывітанне. І Кіра. Добрый вечер. Рада вас вітаць, дарагія сябры, на пасяджэнні Міністэрства дзяцінства. І давайте распачнем з таго, што прадставімся, хто за што адказны сёння, калі ласка. Я міністр дзіцячага будаўніцтва. А я міністр гульняў пра будаўніцтва. А я сёння запрошаны ганаровым сябрам і ўжо вучуся прафесіі будаўніка. Для пачатку я вам прапаную інтэлектуальную размінку, да якой запрашаю нашых тэлегледачоў. Калі ласка, для вас я прапаную такое спалучэнне слоў, як шматпавярховае збудаванне. Вам трэба з гэтых літар стварыць новыя словы, калі ласка, сябры, і расказаць, што у вас атрымліваецца. Прохар, якія словы атрымаліся ў цябе? Шмат, паверх, хата, вор. Добра, Кіра. Шмат, будова, паверх, хата, вор. І Васіль. Будова, паверх, шмат, хор, вор, хата, мох. Якое цікавае заданне, не ведаў, што столькі слоў можа скласці. Вераніка, а ведаеце, да чаго гэта падобна? Да чаго? На цаглінкі, з якіх можна нешта пабудаваць. Нешта агульнае. Ну, можа быць, агучыце, сябры, тэму нашага сённяшняга пасяджэння. Што гэта? Будаўніцтва. Так, сапраўды. Я б хацела даць слова нашаму ганароваму сябру, калі ласка. Я вучусь у нашым родным горадзе Брэсце ў політэхнічным каледжы на спецыяльнасці будаўніцтва і эксплуатацыя аўтамабільных дарог. Я не ведаў, што дарогі таксама будуюцца. А растлумачыш нам, як гэта будуецца? Канешне, спачатку робіцца план, потым рыхтуюць месца, дзе будуць будаваць саму дарогу. Кладуць асфальт, і вось калі фіксуюць асфальт, можна бачыць такія машыны на вялізных жалезных колах. Гэта называецца каток. Я думаю, што па гораду, калі вы ездзілі з бацькамі, вы, напэўна, бачылі такія машыны. Калі ўсё зафіксавалі, трэба прывесці гэту тэрыторыю ў добры лад. Вось зараз будзем ведаць, як будуюцца дарогі. У гэтым каледжы вучыўся мой бацька, мой дзядзька. Там вучыліся сябры майго бацькі. І, карыстаючыся выпадкам, я бы хацеў перадаць прывітанне свайму куратару Дзяне Юраўне Беламесавай, сваёй групе Д4 і свайму выкладчыку беларускай мовы Мары Мікалаіўне Асінченка. Як прыемна, калі перадаюцца такія прывітанні, дзякуючы Міністэрству дзяцінства. Ну, а зараз, сябры, я вам хачу прадставіць ганаровага госця нашага сённяшняга пасяджэння. Гэта камандзір студэнцкага будаўнічага атрада «Спадчына» Дзямянік Юрый Віталійевич. Сустракайце. Добрый вечер. Добрый вечер. Распавядзіце нам, калі ласка, што гэта такое будаўніцтва, хто такі будаўнік і для чаго гэта ўсё нам патрэбна, калі ласка. Будаўніцтва – гэта працэс стварэння дамоў, офісаў, прадпрыемстваў, дарог і мастоў. У ўсім гэтым удзельнічаюць будаўнікі. У кожнага ёсць свая роль. Напрыклад, сантэхнікі. Яны адказваюць за воду, муляры адказваюць за сцены. На даны момант я навучаюся ў універсітэце на інжынера-будаўніка, а таксама з'яўляюся камандзірам студэнцкага будаўнічага атрада «Спадчына». Юрий Віталійович, скажыце, калі ласка, якія яшчэ бываюць студэнцкія атрады, акрамя будаўнічага? Акрамя будаўнічых ёсць яшчэ студэнцкія медыцынскія атрады. Таксама ёсць вытворчыя атрады. Яны робяць на заводах. Напрыклад, на аўтамабільным заводзе МАЗ або заводзе «Атлант». Таксама ёсць сельскагаспадарчыя атрады. Студэнцкія атрады сэрвісу. Яны робяць, напрыклад, кухарамі на кухні, альбо праваднікамі ў цягніках. Ёсць таксама яшчэ экалагічныя атрады. З якога ўзросту можна трапіць у атрад? Напрыклад, вось сельскагаспадарчы і экалагічныя атрады набіраюць дзяцей з 14 гадоў, а ўжо будаўнічы, педагагічны, атрады сэрвісу
строга з 18 гадоў. А дзяўчат бяруць? Да, на аб'ектах будаўніцтва яны займаюцца будаўніцкай дакументацыяй, а таксама могуць рабіць малярамі. Ну і якая галоўная маладзёжная будоўля ёсць у нас у Брэсце, калі ласка? Наш атрад на данный момант удзельнічае у рэспубліканскім будаўнічым працоўным праекце «Усебеларуская маладзёжная будоўля патрыятычны цэнтр», якая зараз праходзіць у Брэсцкай крэпасці. На гэтым аб'екце мы дапамагаем будаўнікам. А што гэта у вас за казка? Гэта будаўнічая казка. У прошлым годзе, лет, мы рабілі на аб'екце абласной будоўлі дзіцячы садок у нас у Брэсце. І нашаму атраду падаравалі вось гэту казку, дзе ёсць подпіс нашага майстра і нашага прараба. Гэта такая гісторыя атрада, якая заўсёды ў нас ёсць. А мы можам схадзіць у ваш патрыятычны цэнтр, паглядзець, як вы его будуеце. Гэта вельмі цікава, але, на жаль, дзецям туды забараняецца, так як гэта вельмі небяспечна. У нас ёсць правіла бяспекі. Але я для вас падрыхтаваў відэо, дзе мы можам паглядзець на будоўлю. Зараз мы знаходзімся на ўсебеларускай маладзёжнай будоўлі, патрыятычны цэнтр. Давайте паглядзім, што зараз тут будуецца і што тут ёсць. Мы знаходзімся на месцы будучага стадыёна. На цяперашні момант тут вырабляюцца работы па выраўніванню ў кладцы шчэбня. Шчэбень неабходна вывесці на пэўны ўзровень, і для гэтага тут ёсць геадэзісты. А таксама выкарыстоўваецца механізіраваная тэхніка, асфальтаўкладчык, бульдозер. За маёй спінаю знаходзіцца будаўнічы гарадок. Гэта не толькі месца адпачынку будаўнікоў, але і месца, дзе зранку яны кожны дзень даведваюцца о плане працы на дзень. Юрий Витальевич, у мяне ёсць такое пытанне. А чым яшчэ цікавыя студэнцкія атрады, акрамя працы? У нас яшчэ ёсць і мерапрыемства. Напрыклад, гэта акцыя «Выбіраем студатрад». І, што самае галоўнае, атрад – гэта заўсёды сябры, якія ў любы момант паставяць табе сваё плячо. А Міністэрства дзяцінства для сяброў прапануе яшчэ адно невялічкае практыкаванне. Гэта джэнга. Сэнс гэтай гульні у тым, каб выкласці вось такія брусошкі пэўным чынам, потым па чарзе выцягваем гэтыя брусошкі, верхнія чапаць нельга, бо гэта ўжо мухлярства. Выцягваю брусошак, кладу яго ў старонку. Можна і наверх. У каго тая джэнга разваліцца, той і прайграў. Ой, якая тут рызыковая канструкцыя. Нават і нашыя гледачы, хто не ведаў, што гэта за гульня, вы зразумелі асноўны прынцып. Ну а зараз, паважаныя удзельнікі пасяджэння, я вас запрашаю да актыўнасці. Вы калі-небудзь нешта будавалі вось з такога матэрыялу? Рэквізіт вы бачыце самі. 10 гадоў у 5-6 мне вельмі падабалася пабудаваць з падушак, коўдраў, крэслаў. Я таксама ў дзяцінстве будаваў з падушак, крэсел, розныя палацы і дамы. Кіра, дзяўчаты нешта будуюць? Да, таксама. Я рабіла такія невялікія будынкі для цацак і майго малодшага браціка. Ганаровы гость, што скажаце? Да, я таксама ў маленстве рабіў вежы, палацы. І якраз такі гэта вот гульня і прывіла мне мару, каб я стаў інжынерам-будаўніком. О, бачыце, на што здатныя, здавалася б, такія вельмі папулярныя і простыя дзіцячыя гульні. А зараз, сябры, паспрабуемце, атрымаецца ў нас гуляць у джэнгу з вежы, якую мы, ў сваю чаргу, збудуем падушак. Што нам патрэбна спачатку? Падмурак. З пуфікаў вы зробіце падмурак, ну а падушкі – гэта такі будаўнічы матэрыял для нашай вежы. Фантазія не абмежавана. Калі ласка. Вось такая у нас атрымалася вежа для нашай гульні. Прохар, скажы, калі ласка, ці ведаеш ты яшчэ нейкія гульні, ось якія падабаюцца табе, якія таксама звязаны з будаўніцтвам? Я ведаю гульні, якія все мы гулялі ў дзяцінстве. Гэта кубікі.
Яна развівае уседлівасць, лагічнае мысленне і памяць. А для больш старэйшых ёсць камп'ютарная гульня Майнкрафт. У ёй можна збудаваць усё. Дом, робота, дракона, усё, што загодна. А ў сеткавай гульні можна аб'яднацца з сябрамі і пабудаваць што-небудзь больш вялікае. Яшчэ ёсць карысны канструктар Лего. Гэта больш складаная варыяцыя кубікаў, у якой можна пабудаваць амаль усё. Калі я быў больш малодшы, мне вельмі падабалася гуляць у Тетрис. Гэта, можна сказаць, бацька ўсіх радоў Майнкрафта. У дзяцінстве яшчэ вельмі любіў канструктар. Калі табе бацькі яго пакупаюць, і ты прыходзіш да хаты і бачыш гэта, сразу такое было пачуццё. Свята сапраўднае. Да, сапраўднае свята. Садзіўся, збіраў яго, шосьці там, калі ўжо сабраў усё, думаў шосьці новае сабраць. Там не толькі ж можна па інструкцыі, але ж можна яшчэ і самому дадумаць. Ну што, атрымліваецца у нас Жэнга ці не? Хто будзе цягнуць? Давайте паспрабую, Васіль. Ну, бачыце, якую мы добрую вежу збудавалі з нашымі удзельнікамі пасяджэння, што ў нас няма таго, хто прайграў, так? Да. Раім з дазволу бацькоў пагуляць вось у такую джэнгу, а я ведаю, што ў Кіры яшчэ ёсць адна прапанова для самых маленькіх, так, нашых гледачоў? Верш Барыса Жанчака. Ён называецца «Будаўнік». Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Чуеце старанны стук? Я заўзяты працаўнік, змалку завіхацца звык. З кубікаў будую домік. Хто жыве ў ім? Невядома. Тук-тук-тук, тук-тук-тук. Можа вожык, можа жук. Я вельмі спадзяюся на тое, што вы паспелі запісаць словы гэтага верша. Калі не паспелі, мы абавязкова яго выкладзем у нашым тэлеграм-канале. Ну, а мы тым самым часам працягнем нашае пасяджэнне. Дзякуй, сябры, добра пагулялі. Ну, а зараз надышоў час афіцыйнай часткі. Міністры, якія высновы мы з вамі зробім, калі ласка. Будаўніцтва гэта справа вельмі важная і вельмі адказная. Каб у кожнага быў дом, будаўнікі працуюць штодзень. Каб стаць добрым будаўніком, трэба добра вучыцца і любіць абраную табой прафесію. А пачынаць вучыцца прафесіі будаўніка можна з дзяцінства, гуляючы ў любімыя гульні. Юрый Віталійович, калі ласка, знаёмцеся з высновамі нашых міністраў. Мне вельмі падабаецца. Нам вельмі прыемна. І замацоўваем вашыя высновы нашай міністэрскай пячаткай. Дзякуем кожнаму з вас за ўдзел у нашым пасяджэнні. На гэтым яно завершана, а мы, сябры, сустрэнемся вельмі хутка на чытанцы. Дарагія сябры, сённяшняя чытанка таксама будзе пра будаўніцтва, а яшчэ пра тое, што мары абавязкова павінны спаўняцца. Прачытаем урывак з апавядання Івана Муравейкі «Паўлік, будаўнік». Калі ласка. Паўлікаў тата будаўнік, працуе мулярам. Амаль палавіна дамоў з іх вёскі мураваныя, і ўсе пабудаваў Паўлікаў тата. Аднойчы тата сказаў Паўліку: Ты ўжо скончыў дзіцячы садзік і паступіў у школу, у першы клас. Калі ты станеш зусім-зусім дарослым, кім ты будзеш? Буду як ты, будаўніком. Адразу ж адказаў Паўлік, бо гэта ён даўно вырашыў. Добра, падтрымаў сыночка тата. Наша прафесія самая патрэбная на зямлі. Мая брыгада пачала будаваць новы магазин. Ты хацеў бы нам дапамагчы? Яшчэ як хацеў бы, зрадаваўся Паўлік. На будоўлі Паўліка сустрэлі весела. Бяры цагліну, сказаў тата. Кладзі сюды на раствор. І яшчэ адну цагліну паклаў Паўлік. А як скончу школу, колькі цаглін за дзень буду класці? Запытаў Паўлік. Ты тады будзеш сапраўдным будаўніком і пакладзеш столькі цаглін, колькі я цяпер кладу. Неяк, калі першакласнікі праходзілі каля будучага магазина, Паўлік паказаў рукой на сярэдзіну сцяны. А вунь тыя дзве цагліны мае. Вось так, дарагія сябры,
Мы упэўнены, што вашыя мары абавязкова споўняцца. Ну а мы ж сустрэнемся з вами роўна праз тыдзень на тэлеканале Беларусь 4 Брэст у Міністэрстве дзяцінства. Да сустрэчы!